Страх я і боль заганяе нас у тому, не патрэбны нам алкаголь. Я не жадаю асуджаць альбо вучыць кагосьці, але маўчаць не буду, выбачай, сям'я, што на паказ заганы выстаўляю, але нам шмат пакут прынесла гэтая праблема. Мой дзед, хай Бог яму спакой даруе, заўзятым быў курцом і алкаголікам жыцця, жахлівы хрып ад недахопу кіслароду, кашаль некалькі хвілін, зараз мне халодзіць сэрца. П'яныя абрыўкі фраз, кроплі на падлозе, руку з парэзам вышэй за сэрца падымі, а ён не разумее, у алкагольным каматозе, дзе сэрца кажа, увесь запэцканы ў крыві. Калі сышоў ён, за ім палёг і дзядзька, а зараз брат страечны ў палоне п'янства, і гэта ўсё даходзіць да мяжы вар'яцтва. Страшэнная бяда сучаснага грамадства. З ланцугоў спусцілі бяду, адчуваю страх я і боль, заганяе нас у труну, не патрэбны нам алкаголь. Калі ласка, любы зямля, гэта сцежка, і ты не хадзі, крумкачы над тым лесам кружаць, шлях пакрыты людскімі касцьмі. З таго света мы чуем званы, косіць нас, як траву па расе, нам бадзёра спяваюць сябры, быццам чарка ў пляс нас вядзе. Гэтай полькі не бачыць мне б век, хтосьці, мабыць, ашуквае нас, у забыцці гіне мой чалавек. Да паслухай ты, братка, хоць раз, захвоціўся яд гэты піць, аддаеш на пакуты сям'ю, хто дазволіў табе так рабіць, сам ты скляў сабе долю сваю. Ну, если посмотреть на нынешнюю молодежь, вот какая пошла, подростки, то есть, такие ребята, у которых кроме алкоголя, в принципе, занятий мало, и их все больше и больше становится. Ну и, грубо говоря, тупеет поколение просто. Белорусская моладзь сейчас видит по телевизору рекламу пива через каждые 5 минут. Поэтому с этим надо как-то бороться. Потому что даже глава государства рекламирует пиво. Но о чем можно говорить в такой ситуации, если мы видим действительно плакаты с пивом, с водкой, если мы видим, что килограмм шоколадных конфет стоит гораздо дороже, чем бутылка водки. Можно сделать вывод, проще угостить девушку водкой или пивом, чем шоколадными конфетами. Не спрачайся, с колен уставай, нельга, браце, нам слабымі быць. Гэта наш Богам дадзены край, хопіць піць, нам трэба жыць. З ланцугоў спусцілі бяду, адчуваю страх я і боль, заганяе нас у труну, не патрэбны нам алкаголь. Калі ласка, любы зямля, гэта сцежка, і ты не хадзі, крумкачы над тым лесам кружаць, шлях пакрыты людскімі касцьмі. З ланцугоў спусцілі бяду, адчуваю страх я і боль, заганяе нас у труну, не патрэбны нам алкаголь. Калі ласка, любы зямля, гэта сцежка, і ты не хадзі, крумкачы над тым лесам кружаць, шлях пакрыты людскімі касцьмі. Жестче контролировать продажу алкоголя в магазинах, я думаю, это во-первых. И во-вторых, как-то менять, что ли, воспитание. Воспитание, пропаганду, потому что, неэффективно. Надо бороться, надо увеличить цены на алкоголь. Необходимо уменьшить цены на другие продукты питания. Опять же, шоколадные конфеты, батончики и так далее и тому подобное. То есть нужно проводить реформы на государственном уровне. Thank you.